Чацвёртая кніга цароў, раздзел 10. А ў Самарыі было 70 сыноў Ахаба. Дык Егу напісаў ліст і выслаў яго ў Самарыю да магнатаў горада і да старэйшын і да апекуноў дзяцей Ахаба з гэтымі словамі. Зараз жа, як атрымаеце ліст гэты, то як вы маеце дзяцей гаспадара вашага і калясніцы, і коней, і горад умацаваны, і зброю, дык выберыце найлепшага і найсправядлівейшага з сыноў гаспадара вашага і пасадзіце яго на пасад бацькі яго і ваюйце за дом гаспадара вашага. Яны спалохаліся вельмі і казалі: «Вось, 2 цары не змаглі ўстаяць перад ім, і як жа мы зможам супрацівіцца яму?» Такім чынам, загадчык дому і кіраўнікі горада і старэйшыны і апекуны сказалі Егу: «Мы паслугачы твае, усё, што ты загадаеш, зробім і не будзем выбіраць цара. Што табе падабаецца, рабі». І Егу напісаў ім другі ліст такога зместу: «Калі вы мае і слухаеце мяне, то вазьміце галовы сыноў гаспадара вашага і прыйдзіце да мяне заўтра ў той самы час у Ізрагэль». А сыны цара, 70 чалавек, былі на выхаванні ў магнатаў горада. І калі ліст гэты прыйшоў да іх, яны ўзялі сыноў цара, 70 чалавек, і забілі, і галовы іх склалі ў кошыкі і паслалі да яго ў Ізрагэль. І прыйшоў вястун і паведаміў яму, кажучы: «Прынеслі галовы сыноў царскіх». Ён адказаў: «Пакладзіце іх у 2 кучы ля ўваходу ў браму аж да раніцы». І калі развіднела, выйшаў ён і стоячы прамовіў да ўсяго народа: «Вы не вінаваты. Вось, я паўстаў супраць гаспадара майго і забіў яго. А хто забіў усіх гэтых? Дык ведайце цяпер, што нішто не прапала са слоў Господа, якія выказаў ён супраць дому Ахаба. І Господ здзейсніў тое, што сказаў праз паслугача свайго Іллю, і пазабіваў Егу усіх, хто застаўся з дому Ахаба і Ізрагэлі, і ўсіх яго магнатаў, і давераных, і святароў, так што не застаўся з іх ніводзін. І ўстаў і пайшоў. Потым ён прыйшоў у Самарыю, і калі ён быў у дарозе каля Бэт-Экет-Гераім, сустрэў братоў Ахазіі, цара Юдэі, і сказаў ім: «Хто вы?» А яны адказалі: «Мы браты Ахазіі, і мы прыйшлі прывітаць сыноў цара і сыноў гаспадыні царыцы». А ён загадаў: «Схапіце іх жывымі». І калі схапілі іх жывымі, забілі іх каля Бэт-Экеда, 42 чалавекі, і ён не пашкадаваў з іх ні аднаго. І калі адтуль пайшоў Егу, ён напаткаў Йонадаба, сына Рэхаба, які выйшаў яму насустрач і прывітаў яго: «Ці тваё сэрца шчырае да мяне, як маё сэрца да цябе?» І Йонадаб сказаў: «Так». «Калі так, — кажа Егу, — дай мне руку сваю». І Йонадаб даў яму руку сваю. А ён пасадзіў яго да сябе ў калясніцу і сказаў яму: «Ідзі са мной і пабач маю руплівасць дзеля Господа». І ехаў ён з ім на калясніцы яго ў Самарыю. І ў Самарыі пазабіваў ён усіх, якія засталіся з дому Ахаба ў Самарыі, аж да апошняга чалавека па слове Господа, сказанаму праз Іллю. І сабраў Егу увесь народ і сказаў яму: «Ахаб мала служыў Баалу, Егу будзе яму служыць болей. Такім чынам, паклічце ўсіх прарокаў Баала і ўсіх, хто служыць яму, і ўсіх яго святароў да мяне. Кожны мусіць прыйсці, бо маю скласці вялікую ахвяру Баалу, хто не прыйдзе, не будзе жыць». А Егу рабіў гэта падступна, каб знішчыць усіх служыцеляў Баала, і аб'явіў Егу: «Святкуйце ўрачыстасць Баала», і абвясцілі свята. І паслаў Егу вестуноў ва ўсе межы Ізраэля, і прыбылі ўсе, хто служыў Баалу. Не застаўся ніводзін, хто б не прыйшоў. І сабраліся яны ў храме Баала, і быў запоўнены дом Баала ад уваходу да ўваходу. І сказаў ён загадчыку шатаў:
вынесі адзенне для ўсіх служыцеляў Баала, і ён прынёс ім адзенне. Тады Егу і Йонадаб, сын Рэхаба, увайшлі ў святыню Баала, і Егу сказаў служыцелям Баала: «Перашукайце і перагледзьце, ці няма тут часам з вамі служыцеля Господа, але каб былі толькі служыцелі Баала». Такім чынам, увайшлі яны, каб скласці ахвяры і цэласпаленні. А Егу паставіў ля сябе звонку 80 чалавек і сказаў ім: «Хто дазволіць уцячы аднаму з гэтых людзей, якіх я прывяду ў вашы рукі, сваёй душой заплаціць за тую душу». І сталася, калі скончылася цэласпаленне, Егу загадаў сваім пасланцам і кіраўнікам: «Ідзіце і забіце іх, хай ніводзін не ўцячэ». І пазабівалі іх пасланцы і кіраўнікі вастрыём меча і кінулі трупы іх. Затым увайшлі ў свяцілішча храма Баала. І ўзялі яны слуп Баала і разбілі яго. Таксама зруйнавалі храм Баала і замянілі яго на месца нячыстае аж да сённяшняга дня. І знішчыў Егу Баала ў Ізраілі. Але не адступіў Егу ад грахоў Ерабаама, сына Набата, у якія той уцягнуў Ізраэль, і не адкінуў ён залатых цяльцоў, якія былі ў Бетэлі і Дані. А Господ сказаў Егу: «За тое, што ты старанна выканаў тое, што добрае ў вачах маіх, і ўсё, што было ў сэрцы маім адносна дому Ахаба, сыны твае будуць сядзець на пасадзе Ізраэля аж да 4-го пакалення». Але Егу не пільнаваў, каб хадзіць у законе Господа Бога Ізраэля усім сэрцам сваім. Бо не адступіў ён ад грахоў Ерабаама, які увёў у грэх Ізраэль. У тыя дні пачаў Господ раздзіраць Ізраэль. І пабіў іх Газаэль ва ўсіх межах Ізраэля. Ад Ярдана на ўсход сонца, усю зямлю Галаад, і Гад, і Рубен, і Манасу, ад Араера, што над ручаём Арнон, і Галаад, і Басан. А іншыя дзеянні Егу і ўсё, што ён зрабіў, і мужнасць яго, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Ізраэля? І супачыў Егу з бацькамі сваімі. І пахавалі яго ў Самарыі, і па ім цараваў сын яго Йоахаз. Час жа царавання Егу над Ізраэлем і ў Самарыі 28 гадоў.